Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька горы тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Балет Лун. Аднойчы мама адвяла Хамфа ўніз пагуляць з Лун. Хамф пазваніў і пачакаў, але ніхто не адчыняў. Здоров, Хамф! Здорова! І тут Лун з мамай нечакана з'явіліся перад дзвярыма. О, прабачце, што спазніліся. Балетныя заняткі зацягнуліся. Лун была вельмі ўсхваляваная. Паглядзі, Хамф, паглядзі! Гэта завецца балет. Я таксама хачу паспрабаваць. Хамф паспрабаваў пакруціцца, як Лун. Але галава пайшла кругам, і ён выпадкова ўпаў. Не, балет гэта не так. Я была на балетных занятках. Вось чаму я ведаю, як гэта рабіць. А можна і мне на балетныя заняткі? О, цяпер заняткаў няма. Можа, замест іх пойдзем у парк? І мама Лун адвяла Хамфа і Лун у парк. Там было вельмі шумна. Глядзіце, газонакасілка. Траве робяць стрыжку. Хамф накрыў ручкамі вушкі. Так стала цішэй. Потым прыбраў ручкі. Так стала гучней. Цішэй. Гучней. Цішэй. Гучней. І Лун паспрабавала. Цішэй. Гучней. Цішэй. Гучней. Хадзем катацца з горкі. Добра. Лун любіла рабіць тое, што робіць Хамф, а Хамф любіў рабіць тое, што робіць Лун. Паглядзі, Хамф, я магу скаціцца з горкі задам і на жывоціку. Хамф таксама хацеў скаціцца задам і на жывоціку. Атрымалася! Я таксама скаціўся задам на жывоціку. Давай яшчэ раз! Але Лун хацела нешта іншае. Паглядзі, Хамф, зараз я з'еду на жывоціку перадам. Хамф таксама хацеў з'ехаць на жывоціку перадам. Атрымалася! Давай яшчэ раз! Але Лун хацела рабіць нешта іншае. Паглядзі, Хамф, я магу гойдацца на арэлях стоячы. Лун, сядь! Або упадзеш з арэляў. Часамі Хамфу не хацелася рабіць тое, што робіць Лун. Яму не хацелася гойдацца стоячы, а хацелася проста пагойдацца туды-сюды. Пагойдайце, калі ласка! Але Лун хацела рабіць нешта іншае. Хамф таксама вырашыў рабіць нешта іншае. Лун, глядзі! У мяне зялёныя валасы. І ў мяне зялёныя валасы. Лун любіла рабіць тое, што робіць Хамф, а Хамф любіў рабіць тое, што робіць Лун.
Хадзем, дзеці. Час вяртацца дадому. Пара ісці дамоў. Хамф быў не супраць. У кватэры Лун таксама шмат цікавага. Я працягну танцаваць балет. Я таксама буду танцаваць балет. Але ты не ведаеш як. Паглядзі. Але Хамф не хацеў глядзець, як Лун танцуе балет. Ён хацеў танцаваць сам. Што такое, Хамф? Я хачу гуляць у тое, у што гуляе Лун. Але ён не ведае як. Ён не хадзіў на балетныя заняткі. Ты была толькі на адных занятках, Лун. Я нешта прыдумала. Можа, ты правядзеш заняткі для Хамфа, Лун? Будзеш настаўніцай, навучыш яго таму, што ведаеш. І тады вы зможаце танцаваць балет разам. Хамфу спадабалася ідэя. Лун яна спадабалася таксама. І Лун паказала Хамфу, як танцаваць. Добра, Хамф. Гэта завецца першая пазіцыя. А потым робіш вось так. Хамф і Лун танцавалі балет разам. І Хамф зноў выпадкова ўпаў. Але гэта нічога. Танцаваць весела. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай. Подпишись на канал.